Дзеці былымі не бываюць, аднак некаторыя бацькі ўласных сына ці дачку ўспрымаюць як фінансавы цяжар. З пачатку года на Гомельшчыне судовыя выканаўцы спагналі амаль 14 мільёнаў рублёў з даўжнікоў па аліментах. За каласальнымі лічбамі часам стаіць банальная безадказнасць, а часам сапраўдныя трагедыі, калі дзяцей даводзіцца ратаваць ад уласных бацькоў. Як строгі закон і праца судовых выканаўцаў дапамагаюць не проста вярнуць долги, але и захаваць семьи у нашем сюжете. Здравствуйте, судебные исполнители. Калі пастукайся ў мае дзверы, не романтычны кінафільм, а серыял-дакументалка. Падзеі цалкам рэальныя, уласна кажучы, як і даўгі. У падапечных судовага выканаўцы Таццяны Кротавай больш за 100 дакументаў на спагнанне аліментаў. Кантроль штомесячны, а для злосных неплательшчыкаў у якасці бонусу выезд на месца. В первую очередь, в соответствии с законом об исполнительном производстве, судебный исполнитель обращает взыскание на денежные средства. В случае отсутствия достаточных средств для взыскания, либо если сумма задолженности большая, то мы обращаем уже взыскание на иное имущество, принадлежащее должнику. Устанавливаем наличие транспортного средства, либо недвижимого имущества. Запрещаем совершение регистрационных действий, то есть должник не имеет права совершить регистрацию транспортного средства, переоформить его, также и с недвижимостью. Некаторыя бацькі запазычылі сваім дзецям астранамічныя сумы звыш 60 тысяч рублёў, а таму спагнання до 70% зарплаты і праверка маёмасці рычаг зусім не адзіны. У ход ідзе абмежаванне ў праве на кіраванне транспартам, забарона на выезд за межы краіны аж да крымінальнай адказнасці. Вынікі па вобласці пацвярджаюць, метад апраўдвае сродкі. Взыскание